Першыя дзве аркі ўпрыгожылі мост, што рамантуецца па праспекце Міра ў Магілёве. Металаканструкцыю пачалі манціраваць напярэдадні і да канца гэтага дня плануецца ўстанавіць яшчэ дзве. Як паведамілі ў арганізацыі падрадчыка, мост упрыгожыць 4 галерэі, кожная з якіх у сваю чаргу будзе складацца з 4 арак вышынёй у 7 метраў. Плануецца, што ўнутры гэтай канструкцыі будуць падсвечаны святлодыёднымі лямпачкамі, падсвеціць ліхтарамі і саму пешаходную зону. А яшчэ для зручнасці дарога будзе раздзелена для пешаходаў і веласіпедыстаў. Як паведамляюць ва ўпраўленні капітальным будаўніцтвам, меркавалася, што мост стане сапраўдным арт-аб'ектам абласнога цэнтра. Дарэчы, здаць мост плануюць на пачатку верасня.